Владимир Караткевич «Память зямлі беларускай». Я хочу правесці вас па зямлі, якая для мяне і, мабыць, не толькі для мяне, даражэй за ўсё. Самы утульны і чароўны кут. І ў вас, калі вы наведваецеся сюды, у сэрцах могуць успыхнуць пяшчота і любоў да яе. І таму, загадзя, раблю вам падарунак, сапрычашчэнне з яе вялікай памяццю, добрай і суровай памяццю, якая нічога не забывае, памяццю Беларусі. Якая яна, моя зямля? Гэта залатыя палі збажыны з сінімі вочкамі васількоў, светлыя ад бяроз гаі, што аглухлі ад птушынага звону, і пушчы, падобныя на гатычныя храмы, пушчы, дзе горда нясуць свае кароны алені. Гэта бясконцыя жылы рэк, у якіх плешчуцца бабры і рыбы на захадзе сонца. І гэта амаль 11 000 азёр, чыстых, як усмешка дзіцяці. Гэта, у мінулым, гераічная і шматпакутная зямля. Безліч разоў спачатку дзён гругаталі па ёй калясніцы вайны. Але мы, дзеці Беларусі, ганарымся тым, што ў гэтых войнах яна ніколі, запамятайце гэта, ніколі не была агрэсарам. Іншая справа, што яна заўсёды мужна і да канца абараніла свой ачаг, сваю праўду і веру. І перш за ўсё, памяць маёй зямлі – гэта людзі і іх вечная неўміручая праца. Араць палі, біць студні, расціць сады, плесці з камення і дрэва карункі дзівосных будынкаў, спяваць нібы на адным дыханні песні, складаць вершы, у якіх пяшчота пацалунка і суровасць удару мяча. Таксама якасць нашай памяці ніколі не аддзяляць сябе ад культуры і самаахвярна ствараць яе, якія перашкоды не ўставалі на шляху, стварыць непаўторны фальклор. І яшчэ больш як 1000 гадоў таму бібліятэкі і першымі ў свеце надрукаваць кнігу ў перакладзе народную беларускую мову і не перарываць ані на год той стыхіі, плыні той вялікай ракі, якая валадае чалавечым сумленнем і душамі, і якой імя літаратура. Шанаваць памяць яе дзеячаў, ствараць на месцах, дзе яны нарадзіліся і дзе паэзія нарадзілася у іхніх душах, запаведнікі. Хай то будзе палац або звычайная бедная сялянская хата, і там калыска можа нарадзіць песню і неўміручасць.